Так, ну што, добры вечар у хату, як кажуць. Я тут змагаюся ўвесь час з гэтай клятай, я не разумею, што адбываецца. Во. Так, нормально захоп. Толькі гульню ўключаю, яно чамусь расцягваецца. Я не разумею, чаму яно расцягваецца крыху уніз. Типу, так, а калі я зраблю паменшу і ўключу гульню, нешта незразумелае. Так, ну што, в любым выпадку, мы разбяромся, экран перацягнем, калі што. Всіх вітаю на канале Рудзі. Сёння мы будзем з вами разам усе глядзець, гуляць у Анно 1800... Боже, чё такое гучнае? У Анно 1800. Гэта нейкі стратэгія, сімулятор будавання, напэўна, будаўніцтва. Я, калі шчыра, не зусім ведаю канцэпцыю гэтай гульні. Я тысячи разоў пра гульню чуў, але не зусім разумею, у чым яе канцэпт. Вось такі дзіўны момант. Давайте гучнасць музыкі, напэўна, паменш зробім адразу. Што, вітаю, Арыгана. Што у нас, як ты перамог лаунчер Ubisoft? Я пляваўся учора гадзіну з гэтым лаунчерам. Прычым, што ў іх жа, як разумееш, ёсць Ubisoft Plus, ёсць нейкі гэты Ubisoft Connect. Вось, ну все, была праблема ў тым, што не проста, типу, захожу ў геймпас, заходжу ў геймпас, націскаю там спампаваць Анно, і она кажа, для гэтага вам трэба мець гэты самы Ubisoft Connect ПК. І нешта грузіць. Я такі, ну ок, можа ён Connect Ubisoft ПК грузіць. Не, ён просто нешта грузіць, просто паказваецца загрузка, але нічого не загружаецца. Мне прыйшлося, па-перше, лезці самому ў нейкі там Marketplace Microsoft, пампаваць гэты самы. Яно ўсё ўвесь час нешта падвісала. Я геймпас перазагружаў разы 3-4, потым Ubisoft гэты Connect усталяў разы 2 ці 3, просто таму што оно просто падвісала на нейкім моманце і ўсё, типу, ідзе ініцыялізацыя. Што за ініцыялізацыя, паняцця не маю. Вось, і мне прыйшлося, па-першае, ставіць, потым мне прыйшлося звязаць геймпас з Ubisoft, як ты разумееш, што зразумела, яно так просто не звязалася. Там з другой ці з трэцяй спробы ў мяне толькі атрымалася, да гэтага нейкія ашыбкі крытычныя, памылкі крытычныя пісала, карацей. Пытанняў было шмат, праблем было шмат, і, ну, сапраўды, гэта было яшчэ каля 12 ночы, і я ўжо, як бы, умоўна, даруйце за такую падрабязнасць у трусах, ад ложка да кампа падыходзіў, намагаўся яго запусціць, адыходзіў, гляджу на нешта грузіць, не грузіць, таму што ўжо ісці спаць ісці, а мне ж трэба паставіць на ноч на запампоўку, каб яно паспела спампаваць. Карацей, я ўчора вельмі моцна пляваўся на гэты Ubisoft. Каб іх чэрці ў пекле дзёрлі. Ну, шчыра, неяк усё па-басяцку зроблена, неяк крыва ўсё. Адчуваеш, як яны чакаюць, дай грошы. Так, ну што, усіх вітаю. Рыцсан, вітаю. Давайте што, давайте будзем глядзець. Гульню я ні разу не гуляў, я ж кажу, 300 разоў пра я чуў, але гуляць не гуляў. Вось бачыце, ось будзе такая хрень. Я, типу, выходжу з гульні у Windows, і яно робіцца нармальна. Это самае экран. Толькі заходжу ў гульню, ён робіцца вялікі і расцягваецца чамусьці. Я не ведаю, з чым гэта звязана. Да і хрен на іх. Так, адключаем мою галаву. І залятаем у гульню. Давайте, новая гульня. Кампанія «Пясочніца. Рэжым мастацтва». Вядома, што мы згуляеце ў сюжэтную кампанію Анно 1800. Па завяршэнні гульня пераключыцца ў рэжым пясочніцы. Давайте кампанія. Рэжым больш падказак і менш. Вядома, што мне трэба больш. Я гульню ты першы раз бачу. Уй-юй, назад. Я прапусціў нейкі момант. Так, гэта нам трэба абраць сабе персонажа. Гэта нейкія нацыі, не, гэта просто чэлы. Чэлы і цёткі, без ніякіх падказак. Хто гэта? О, давайте за басяка за гэтага будзем гуляць. Ці ён не занадта падобны на кіраўніка з чаго дзяржавы горада. Ці будзем эскімосамі нейкімі. Барадатага бярем. Пачакай ты з барадатымі. Ды яно тут усе праз аднаго.
Гэтага што? Ну, нейкі прыгожы. Ну, давайте, нейкая, все ж таки, выглядае не як басяк, мінімум. Правильно? Давайте. Я, правда, не ведаю, што, у чым, як бы, тут дед, які там дед быў? Дудубрус, дед... А, дед быў? Чакай. И может дед, во, давайте марака. Дед Марак, ось, это мне подыходит. Это хай будет дед Марак. Так, морский человек. Як спяваў один белорусский классик. Логотип. Ну, вядома, что калі у нас дед Марак, то что-нибудь там сверху были корабли, але ж гэта такі уже не больш сучасны, напэўна, больш бліжэй до нашага часу Марак. Таму я бы, конечно, якім параход бы дадаць. Ці нешта такое, ці ось цягнік там быў. Маяк. Падобны, дарэчы, на это сам. Марак, ён амаль як хутаранін. База. А я адзін у море лесу, а ён адзін у море вады. Вось. Таму давайте маяк. Я думаю, что якор. Не, якор, во, якор, нормально. Колер. О, глядите, яшчэ колер штандарта можна абраць. Блакітны які-небудзь. Ну, блакітны, дарэчы, ён такі. Гэта вось бирюзовы, так? Это блакітны. Сіні. Ну, і блакітны няблага. Зелёны як выглядае. Ну, в прынцыпе, даволі тут усе нейкія такія мяккія колеры, да, не вырві вока. Тому, в принципе, блакитненький, синий. Это занадто может темный. Ну, добре, давайте темно-синий будет. Все-таки морский человек. А маяк як хутар. Вось, менавіта. Так, у нас, карацей, з гэтым дзядзькам вельмі шмат чаго падобнага. РВДАК, здароў. Дзякуй за голас. Ой, сербаду кавалять. Обпалил себе язык. Так, что это? Фродо фасать? Які тебе Фродо? Ты что? А, Фреда. Я же Фродо, а что? Будем перстенок некуда вести на корабле. Рудди. Ну, вось просто Рудди. А у меня обовязковое прозвище как было. Достатково, так? Додатковый контент я бы уключил, калі б ён у мяне быў. У нас его, вядома, няма. Ну что, погнали, глядим. Узровень складанасці. Ну, як бы вядома, што у нас пачатковы капітал вялікі будзе, вялікая колькасць пунктаў уплыву, вялікі свет і астравы, вялікая колькасць прыродных рэсурсаў, высокая плоднароднасць, поўнае вяртанне сродкаў, бясплатнае перамяшчэнне. Wild, вітаю. Бясплатнае перамяшчэнне будоў. Пачатковы капітал, сярэдняя колькасць уплыву, сярэдні. Не, пачакайце. Тут у чым логіка? Тым, што трэба адразу з выпрабаваннямі, правильно? Я спадзяюся, галоўнае, каб былі... Я майстар, вядома, не эксперт, майстар, просто каб крыху складаней, чым ніяк. І спадзяюся, што нам якое-небудзь навучанне будзе. Вал, ты дзе ты 300 гадоў цябе не бачыў? Прыйшоў у госці да нас, глядзі ты. Так, вы можете атрымаць паведамленні, калі караблі дасягаюць патрэбных пазіцый. Для гэта дастаткова стрыкнуць кнопку са значком званочка перад тым аддаць загад на перамяшчэнне. Артур Гаспараў, карацей, это хрен з імі, это ненармальна, это не сур'ёзнае паведамленне. Давай, у шлях. Капитан Руди Бусел. Чапляли, пригодится. Я жив лишь О, Юка, ты будешь говорить? Почакай. Рыбалка с динамитом. Мне такие не трэба, ляпал. Я лепш себе зараз на... Во, я мова агучки. Пенсия русская. Все? Як мяне задзёўбывае гэты кляты геймпас. Праблема геймпаса ў тым, што ён падцягвае мовы. І я ўжо дагэтуль быў вымушаны змяняць вінду на рускую мову, таму што некаторыя гульні не давалі мне паставіць ніякай акрамя англійскай тады. Блін. Гук.
О, мы просто зробимо ось так. Отключить гучність голосов. Я знайшов висці. Пампує 60 гигабайт для іншої озвучки. Проблема буде в тим, що геймпас просто не дасть мені поставити іншу мову. Просто не дасть. Ось і все. Виберіть корабель, натиснув на його лівою кнопкою миші. Добре. А потім правою, каб показати місце, куди плисти. Ну, давайте. Добре. Будемо коротей розбиратися. Так, наша задача здобыть динамит у наступной зоне, закинутый маяк. А як тут что? Ага, у нас некое нормально РПГ пошло. Я навіть не знаю, что робить. У нас есть старый човен. Старая лодка, ну ось вона. А, кинуть якор треба здалек, так? Окей. А, не кинуть якор, мне треба кинуть динамит. Динамит. Урон ёсть, глядите. Ну, наприклад, я взяв. Ага. Типу, недалеко не треба кидати. Та ми так рибу ловим. Ну, графоні неблагі. І що, і все, я наловив рибу, ні? Ди мені її треба знайти спочатку эту рибу, вона може косять. Він каже, що я її по корові не потраплю. Ти що, чмурив? Може мені знайти спочатку треба эту рибу? Вон яны. Рибы гэты. Но, а я такі просто кидаю. Ніколи з русской озвучки не гулял. Вот на початку 2000-х. Так а будовать где? Так я ж не веду, где будовать. Почакай ты. А, нам треба... Это что, экшен? О! Ось, мы зловили. Ля. Такая лоуля мне подобается. Как подобрать? Так, натисните правой. Так, набрал. Вот 2 рыбы у нас есть. Зараз будет 3 рыбы. Все, треба доставить гэта у офис морской пошты. Это что? Это дредж? Гуня, помните, мы гуляли у ловлю рыбы. Некий Моби Дик. Из Моби Дика тут только Дик, магчыма. Руди вялікі бугай. Так а будаваць, у мяйку Роберт Паттинсон, Уильям Дефо. Я, до речі, это кино недавно паспрабаваў паглядзець. Палову паглядзеў. Так, ён, значится, ён пагаджаецца ўзяць мою рыбу. Гарэлым пахне. Давай-ка гэта сюды дапамагу табе пазбавіцца. Ну, давай. Мы атрымалі білет дамоў. Паспяшайцеся, ніхто не хоча, каб вы спазніліся на свой карабель. Халера, цяжка было, конечно. Вось і ўсё, мы пакідаем гэты рай. Я толькі нічога не ведаю пра тваю сям'ю, але, здаецца, рашэнне прынята. Што ж, я пакляўся бараніць цябе і не парушу клятву, хаця і дурню зразумела, што ты скочыш у навозную яму. Вось так. Вось такі ў нас это самы. А Архант, это наш хто? Это наш некі дарацца? Хто гэта? Я ніколі ні аб чым цябе не прасіла, ні пасля тваіх уцёкаў, калі сямейны цяжар лёг на мае плечы. Тату вінаваціць у здрадзе. Уяўляеш, застанешся ці ты ў баку, ведаючы, што ён у турме. Яму і так цяжка. Прашу, вярніся дамоў, тваё месца тут. Это што, РПГ? Што адбываецца? Так, у нас была парусная лодка, зараз ужо параход нейкі. Ці ты гэта ўжо не спадзявалася, што вернешся? Памятаеш залатыя пяскі, наше любімае месца, але цяпер тут усё інакш.
Рада на баку дяді Эдварда, а той насаджвае свае парадкі. Это мы тыпу вярнуліся праз час? Я шчыра пакуль хреново разумею, што ў прынцыпе тут адбываецца. Значит, нейкі дядька, мы, значит, некуды адплылі. Праз час вярнуліся, атрымаўшы ліст, напэўна, ці што. Вярнуліся ў залатыя пяскі. Магчыма, гэта той месца, дзе мы рыбу лавілі. Колькі дамоў не ведаў, што ты з багачэй. Навошта мы прадавалі рыбу і начавалі ў амбарах. Гэта мы вярнуліся. Твой сябар не чуў пра Гуда і сыноў, што ж, гэта доўгая гісторыя, але не зараз. Пахаванне пачалося. Наш дэпутат памёр, і мы вярнуліся. Бок мы вярнуліся, таму што нас заклікалі. Ліст, а мы вялі жыццё недзе на нейкіх выспах, адасобіліся ад сям'і, дзе цябе насіла, без цябе нам ніколі не выплаціць пазыкі. Смерць забрала не таго брата. Нічога, што нас мала, затое тут усе, каго ён любіў. Здраднікаў не любяць, а іх нашчадкаў і яшчэ больш. Табе лепш знікнуць. Sleeping Dragon, вітаю. 4-й Age of Empires дадаеш. Ой-ой-ой. Ну, я зараз дадам. Абавязкова, пакуль я уклала ўсе нашыя сродкі ў невялікі остраў і аплаціла шлях тым, хто застаўся верны тату. Разам мы вернем яму добрае імя. Это мы, тыпу, будзем будаваць карпорацыю. Сястра падобна на цябе. Гэта значыць, нас чакае вандроўка. Ха-ха, вось і хляб, самы край зямлі. Спадзяюся, вы любіце цішыню тысячы чарцей. Ну, бо зараз і пачнецца будаванне, я спадзяюся. О! Новае дасягненне. Білет дамоў. А можна назву змяніць? Хлябе. Глава 1. Гісторыя двух братоў. Даем лыч, дадзім, але хутчэй за ўсё позна. Эдвард азадачаны тым, што вы не былі на пахаванні. Што канкурыруючая кампанія на тым абасраным востраве. Ханна бачыць у востраве патэнцыял. Няхай дядзя Эдвард смяецца, остраў сціплы, але тату бы гэта не смуціла і цябе не павінна. Ханна просіць пабудаваць хаты для вашых верных паслядоўнікаў. Трэба даць кроў верным людзям. Нам спатрэбіцца шмат людзей, каб знесці гэты разальны. Так, спачатку пабудуйце рынок. Рынок — гэта сэрца вашага горада. Это найлепшае яго паставіць на адкрытым месцы, каб людзі маглі пасяліцца вакол яго, вакол рынка. То бок рынок у нас будзе аснова горада. Окей. Так, пачакайце, перад гэтым мы што зробім? Я перад гэтым дадам у спіс. У спіс дадам, гэта значыцца у галасаванне Age of Empires 4. Адзінае, што я не ведаю на які дзень. Это можа быць на сераду. Ці будзе у мяне да серады час, можа на чацвер. Таму што таго панядзелак мы, напэўна, прапусцім, у аўторак. Ну, можа быць, давайте Age of Empires 4 я напишу пакуль на сераду. Чакайце. Захоўваем. Оп. На сераду Age of Empires 4. Дадаў, дзякуй. А мы пакуль вяртаемся. Значит так, што ў нас ёсць? Нам трэба пабудаваць рынок. Спачатку рынок. Ок. Добра. Будуць усе гаварыць, можна мне без каментарыяў? Я, здаецца, галасы паменшую так, як мог. Дзе блізка трэба ставіць, ці далёка? Ну, недзе, ну, давайте так, сказалі ж, больш месца. Пабудуйце жытло для фермераў і прывабце саміх фермераў. На рынок ніхто не зможа папасці, пакуль вы не пабудуеце дарогу, якая злучыць яго з гэтым самым. Ну, это зразумела.
Ханна нагадвае, што некаторыя пабудовы дагэтуль не звязаны з гандлёвым пастом. Я ўсё злучыў, не? Ну, злучылася. Яна дзякуе нам за дапамогу. Да нема за што. Так, цяпер нам трэба пабудаваць жытло для фермераў. А, ось так, фермеры, так? Ось так. Можа быць, галату недзе трэба асобна. Давайте смек зробім. Ну, каштуе грошы. А, дарога каштуе грошы. Ну, не шмат. Ось так. А як давярнуць можна як-небудзь? Ці тут не важна? Типу, падход да дарогі будзе ў любым выпадку. Так, это я камерой ворочаю. Потому что я не бачу тут ніяких. Так, это повернуть карту. Ой. Я нечто не то натиснул. Ну, давайте так. О, эпоха сельской господарки. Цудоўная. Ну, наприклад, две, я не ведаю, колькі. Фермеры, 2 з 50. Колькі мне трэба гэтых халуп пабудаваць? А, 10? Шо, здурылі? А вось так яны будуць злучаць? Не, напэўна, ж дарогі трэба будаваць. Так, 3. Ой! Я это не хотел. Як гэта знесці? Штамп. Не, штамп мне не трэба. Штамп гэта капіяваць, тыпу. Што? Кіць палепшыць. О, знесці, во. Во, знайшоў. Я думаю, мы тут рыбу ловіць будзем, а тут нейкі горад. Я таксама. Так, Эдвард паведамляе нам, што мы, як старэйшы дзіця Сэмуэля, абавязаны аплаціць яго пахаванне. Шмурэў. Ханна незадаволена, што кампанія карцей яго таты не прапанавала аплаціць ты сам расходы на яго пахаванне. Гуня захавана. Пакуль я не разумею, што двое, а можам паузу націснуць. Это, блядь, што такое? Это типа карта свету, напэўна. Какая гидроэлектростанция? Что тут отбывается у вас? Так, давайте я натисну. Пауза. А, в режиме паузы нельга будовать. Давайте поменьшим хуткость. Прям повольные зрабились, да, ледь идут. О! Барбарыс есть. Глядите, малый барбарыс бежит. Бачите? Тузик. Оставляйте свой ящик без присмотра. Я тебе забыл спытать, что мне треба робить, а что не треба. Чекайте. Так, я бачу, что мы, напевно, не зможем отключить тих дядек, які говорять. Ну нічого, почухать нельга. Мінус 3 бали гульні. Так, давайте будовать фермерские хаты. Значит, 4... 5. Яшчэ трэба хаціна лесаруба. Та пачакайте. В амбаре полно сов. Никогда не завелись. О. Так. З досок. Основные ресурсы потребуются. Так, нам треба побудовать. Трэба падбудаваць хаціну ў лесе лесаруба, каб ён здабываў драўніну. О, з іх будуць рабіцца дошкі. Ну, это як бы лагічна. Давайте, у нас тут дарога ёсць, хай вось така будзе. Чаму не, правильно? І гэта злучэнне лічыцца ці не? Я не разумею. Она подлучана ці не? Так, выберите жилый дом, поглядите, як у яго засяляются фермеры.
Ну, давайте поглядзім, якую. Дайте павелічым хуткасць, то занадта неяк павольна. Ну, 1 з 13. Так, Эдвард Выратавальнік. Містер Эдвард Гуд смело заявляе, што кампанія Гуд і сыны пачала новы этап. Ён пашана нясе цяжар, які ўзваліў на яго плечы брат-здраднік. А можа просто аженимся на богатой удове? Я бы... А можно? Смерть здрадника у турме. Самуэль Гуд не змог вынести свайго нізкага становішча асуджанага. Малая горстка людзей, якая прыйшла на яго пахаванне, занадта вялікай пашана для гэтага Іуды. Вось такая, караці, страшная гісторыя тут нейкая адбываецца. Ды ўсім тут улыч трэба даць. Толькі можна... Ну і што, кажа, паглядзіце, як туды... Тэндэнцыя засялення 35. А, ну вось уже 35. Ок, хай засяляюцца, што я... Хай жывуць. Так, патрабуецца лесапільня. Ну, мы, напэўна, лесапільню трэба ж будаваць тут жа, правильно? А драўніна добра, спадзяюся... Паспрабую не думаць пра труны. Ось так, не думай. Ну, мы это зрабілі. О, так, давайте глядзець, што ёсць. Дошкі павінны захоўвацца на гандлёвым пасту ці на складзе. Праверце, ці ёсць адзін з іх побач з лесапільняй і ці вядзе да яго дарога. Окей, то бок яны будуць самі іх насіць ці ездзіць. Да? Ты вязеш нешта? А, ён паказвае, глядзі, сапраўды. Недастаткова тавараў. І гэта, я, значыцца, вязе... Так, нам разблокавалі новыя пабудовы. Ханна запрашае нас прыступіць да будавання новага... Крацей, да вострава. Што, папе бы... Так, яна просіць нас знесці першыя нейкія руіны, каб раскрыць патэнцыял. Патэнцыял вострава. Гэта? Ці што? Не, вось гэты, напэўна, ці не. Вось яшчэ руіны нейкія. Да пачакай, гэта мы зробім, нам склад трэба. І гэта ты што, вязеш браўно туды? Ой, бервяно? Ну так, падобна, што яна вязе бервяно, атрымліваецца. Вітаю, я намагаюся намагаюся разобраць. Ну так, яна адвезла бервяно і павезла дошкі. Адвезла бервяно, таму што, ну, тыпу, тут не паспяваюць, так? Пасяўныя плошчы. Ага. Карацей, я бачу, гэта нейкі Манор-Лордс пайшоў. Ну, ці Сетлерс. Так, окей. Значит, мне трэба склад для таго, каб яны так далёка не ездзілі. Склад трэба падалей, напэўна, недзе вось тут пабудаваць. Правильно, маленечкі склад. І не трэба мне вялікі аклад, а дайце мне маленечкі склад. Вось мы его тут пабудуем. Это будынак быў размешчаны ў выглядзе чарцяжа. Так адбываецца, калі у вас недастаткова матэрыялаў ці грошай для завяршэння будаўніцтва. Выберыце чарцёж, каб завяршыць будаўніцтва, калі будзеце гатовыя. Окей. А чаго мне не хапае? Затраты на ўтрыманне $20, $500. Кошт у мяне ёсць. Няма дошак. І хто будзе вазіць? Я вось зараз гляджу, мне нібыта, я пачынаю разумець, чым натхняўся стваральнік Манор-Лордс. Так, добра. А сюды кто-нибудь что-нибудь повезе. Так, як з'явяцца рэсурсы на будаўніцтве? У мяне ёсць одна дошка. Тут колькі? Тут одна.
Бок ён спачатку... А, жно, вось, уже 6 вязе. Давайте глядзець. Ён, значит, привез 6. Что, ты выгружаешь, ты ці не? Ха. А, гэта ён выгружае. Так. Як доўга ты выгружаешь? Все, у меня их 7. Просто цікава, что типа вязе нехта на будаўніцтва. Это 10 дошек до чертежа. Типа вязе. Ну, вядома, няма добрага пагрузчыка. Колькі тут дошак трэба паглядзець? Дзе паглядзець, колькі тут дошак? Што я не могу разумець. Так, ён зноў, ось, ён павёз 5. Ён набраў 5. Я не бачу, вось, дочки, 2 з 8. Усяго 7,75 это агулам показывае, а 2 з 8 гэта канкрэтна на гэты склад умяшчае ўсяго толькі 8 дошак. Так, глядзім. Зараз ён, значыцца, выгрузіцца, і нам хопіць на будаўніцтва склада. Пасля гэтага яны ж усе на склад будуць вазіць на той. Гэта і Takes 2, гэта і Takes 3. Ось такі жарт у нас сёння. Так, Хэппі Йода, вітаю. Як гульня па першых адчуваннях? Мне ў свой час вельмі спадабалася. Можна сказаць, што адзіная гульня ад Юбікаў за выключэннем першых асасінаў, што мне спадабалася. Ну, я такое люблю, это все будаўніцтва, асабліва, вось я люблю, калі я магу бачыць, як вось Шэбзік ён там набраў дошак і павёз. Так, давайте глядзець, у меня іх 12. То бок я зараз магу перайсці да будаўніцтва. Ён само пабудавалася, блин. Не люблю. Ну, добра. Было б кайфова, калі б мне, ось, як у тым жа Ману Лордс, трэба было і людзей вылучаць, і каб быў чалавек там, мул, які пацягнуў дошкі на будаўніцтва. Ну, добра, не ўсе тут ланцугі задзейнічаны. Ну, як ёсць. GTA 6 демка. Intakes 18:00. Так, яблоко недалеко падает, приберите... хотя она все хочет, каб я прибрал. Отчапися, не бачиш, у меня тут буду, это самое... О, что это? Усё, яны зараз будут возить сюды. Это цудоўна. Глядите, есть некие погрузочные платформы. Ну, это на будущее, напевно. Вот, я думаю, что мы тут можем размярковывать... Пашкодження за выстрел. У нас нават гармата тут стаіць, вы бачылі? Опять печенье. Так. Гэтыя працуюць. А чаму? Што гэта ім не хапае? Дасяжная плошча 97%. Ну, і што вам не падабаецца? Ну, ок. Давайте глядзець, што ёсць. Складзік мы пабудавалі, хаткі фермераў, гэта... Так, ёсць рыбалоўная гавань. Гэта, вядома, таксама трэба пабудаваць, правильно? Чаму ж не? Без рыбсаў. Я думаю, што пакуль бліжэй да складзіка, ну, не занадта блізка просто, каб вось так хочу. І дарогу. Але дарогу як? Нам, атрымліваецца, трэба ж... Ой, аж прям будзе брукаванка недоўга. Один кавалак. Оплатили брукаванки только на один кавалак. Так. Ну, хай будзе так. Я бы уже знёс гэтыя дзве хаты для того, каб рабіць кварталы, ужо каб паскараць. Так, значит, яна поехала, повезла рыбу. Блин, класс. Яна адразу рыбу ловіць, глядзіце. Класс, я так... Блин, мне, видите, что одразу захотелось кинуть оно и идти гулять у Manor Lords. Потому что там как раз таки вот то, что я прям супер-супер люблю, это вот сочить за разными вот этими процессами.
Где метро копать? Глядите, пошли чэбзы. Чэбзы пошли. Это вы кто такие все люди? Кто вы? Бервяно, один дров. Ну, що ж працює? Куди ви дрову повезли? Куди ви понесли бервенні некие скрині тягнуть? Глядите на їх. Чого вам не хапало в этом житті? Чого ви всі туди кинулися? А, так я не можу ще. Ні. Глядите, идут. Идут. Куда идем, человечи? Ай! Дурь голову. И что вы робите? И что вы, на что вы сюда у себя приволоклись? Ну все ловить будут рыбу? А, до речі, на Con Farming Simulator 22 я собі намагався його поставити, але чомусь він не вилітав. Ви собі уявляєте? Некая помилка, я ставив собі геймпасовський Farming Simulator, і він нечто у мене это самое. Я не ведаю, я навіть гуглив, шукав, і ну просто в один момент вилітаю все, без помилок, без нічого. Я, ну, не ведаю, може это не геймпасовська версія. Ну і що, ось, вони всі сюди прийшли, що далі? Конечно, чудный корабль. Так, добре. Давайте, я нібито... Вось. Ми пакуль да сюжэтнай місіі дойдзем, нам вось трэба шнапс і трэба працоўная вопратка, але трэба для гэтага 100 фермераў. То бок нам трэба яшчэ... А яны ядуць увогуле? Хто едзе эту рыбу? Як яны чымсьці харчуюцца? А, вось, не хапае. Бачите, не хапае рыбы для таго, каб задаволіць іх гэты сам патрабаванні. Але яно паляпшаецца. Бачна, што 94, 95. Можна проста яшчэ адно рыбную гэту хреновіну умантоліць. Ну для ўсіх аднолькава. Да? У ўсіх аднолькава лічба. Просто камплюктор не вытрымлівае столькі сельскагаспадарчых гульняў. Ну, так ладно. Не столькі сельскагаспадарчых, в прынцыпе, па будоўлі, па рамонту, па гэтаму ўсяму, па гаспадарцы ў прынцыпе. Вось калі мы будзем гуляць у адно яшчэ раз, я просто перад гэтым мне трэба будзе перавесці тады, атрымліваецца, вінду на англійскую мову і змяніць, і тады яны будуць на англійскай гаварыць. А тэкст застанецца на рускай. Это я мяняў. У Індіана Джонс нельга, здаецца, было выбраць мову. Это як і у Вольфенштайна. І мне трэба было змяняць мову геймпаса і вінды на рускую для таго, каб геймпас аўтаматам падцягнуў на рускую мову. Інакш он просто ставіў англійскую. Ну, я уже говорю с самого початку, такая не вельмі зручная, конечно, рэч, меня раздражняе, типу, што яны за мяне лепш ведаюць, якая мне трэба. Так. Все, яны задоволеныя? Яны задоволены. То бок мы, в принципе, можем павялічваць насельніцтва. Так? Давайте. Конечно, выпьем после працы. Выпьем? Выпьем, я думаю, что? Не стрымлівай сябе. Так, будуем фермераў. Не улазим. Ага. Тады знішчаем. Перамясціць. Чакай, дзе там знішчыць? Гэта будзе. Можна прыбраць, дзякую. Знесці. Так, это ж... это маленький складик. Это вычварэнства. Это 100% вычварэнства. Тыпу... Я разумею, што гэта, напэўна, добра працуе з людзьмі, якім як бы да лямпачкі ці якія там запускаюць адну гульню і жывуць у якой Амерыцы, у іх там усё англійская, ім іншае не трэба. А вось іншыя краіны свету, там, канешне, я думаю, ёсць пытанне. Так, вось, давай. Так. Ага, вось бачыце, я хацеў паглядзець, да якога месца. Так. Так, это ж фермерскія фермеры. Не тое. Вось. Такі вось. Мы пабудуем раёнчык. О! Чисто новая боровая, базару.
Лончер экран ад юбікаў гэта такое абы што усялякія бойкі стрым versus стым versus EGS адыходзяць на другі план. Тут табе і праблемы з мовай па змаўчанні, нязручны інтэрфейс і коштуе ўсё самае горшае. База. Ты можа не, ну, бачыў, не бачыў, там прапусціў. Я сам пачатку распавядаў пра то, як я ўчора гадзіну ставіў лаунчер і гэты блядскі, даруйце, Ubisoft для таго, каб проста спампаваць Anno. Там такі гемаррой. Я 3 разы перазапускаў яго проста, каб злучыць геймпас з гэтым лаунчерам Ubisoftовскім. Яна просто не хацела злучацца, она просто кідала мне крытычныя памылкі. Ой, карацей, я ўчора напляваўся. Так, што мы маем? Мы маем ось такая вёска прыгожая, як вы лічыце, кайфовая, шыкоўная просто. Мы пакуль не спяшаем. Вось, пайшла жара. У нас ужо пайшла спякота, у нас уже вёска. Я вас віншую, у нас 100 насельніцтва. Цяпер вы можете перасоўваць некалькі аб'ектаў адначасова, выбарыш інструмент перамяшчэння, вылучыце аб'екты, якія хочаце перамясціць. Навошта мне перамяшчаць аб'екты? Тих, назад. Ого, это я могу аж новость так перамяшкаць. Дай божах на здаровечка і гейбу, і дзеткам яго, і ўсім сваякам, хто будзе займацца з тым. Так, цяпер для дэкаратыўных элементаў вылучана асобнае меню. Людзям трэба новае адзенне для вытворчасці, вам спатрэбіцца воўна. Ну-ка. Это вот это что? Так. Ну-ка, давайте. Где? Мы будем овечек зараз выращивать. Вы себе уявляете? Это мы, типу, заберем у іх плошчы, напэўна, под дрэвы, да? Ну, давайте дзень з іншага. Это ж складик трэба. Я думаю, что нешта типу такого. Ну, давайте так. Улепім. Это плошчы усе будуць занятыя, да? Ну, тады вось так, напрыклад. Каб бы... Вось так. З парасончыкамі. Я вельмі спадзяюся, што яны будуць з парасончыкамі. Так. Секундочку. Так, добра, дорожачку. Только, як мне трэба эту дорожечку побудовать, кабы мои овечечки не это самое, адсюль? Я просто не разумею, якой часткі мне трэба прыяднацца. Оп, прыяднаўся. Это лічыцца за прыяднанне, не? Ці што? Это что за значок? Что ён мне паведамляе? Пра што яны хочуць мне сказаць? Вытворчасць, няма вытворчасці, тыпу, яна не працуе? Ой. Палі трэба. Зараз трэба палі нейкім чынам. І гэты спіць сюды. О, ля-лямбра. Глядзіце, якая прыгажусь. Ну давай, одну. Вось так можна, я спадзяюся. Во. Глядзіце, авечачкі. Она без парасончиков арыгана, что робить? Так, а гэта что? Дорога тут такая. Это типу... Так, а тая дорога тебе чым не подобается? Шмендель. И что? Все? И он покуль спить. Спить у это самое, у капялюш. Ты гляди на его. Ну, зараз я назбираецца нам, напэўна, першая воўна. Ой, поехал, гляди. Так, то бок эту дорогу не абавязкова было ставить. Ну, добра. І колькі тут чалавек працуе, ці як гэта... Ну, нельга бліжэй ніяк наблізіць, паглядзець на нашых авечак. Прыгожыя. Так, значыць, у ткацкай майстэрні з воўны робяць працоўную вопратку. Ну, давайте зробім працоўную вопратку. Аўчарні, ну і што за аўчарнямі? Вось так. О. Ну мы недзе тут же адразу побач правильно паставім. Неяк так, каб яно адразу... А як перакуліць? Як, таму што, ну, дзе тут, як оно злучаецца з дарогай?
хрен з ім. Спадзяюся, що не злучаецца. Я думаю, што нам трэба працягнуць дарогу яшчэ да складзіка вось да гэтага нейкім чынам. Ці мінімум вось трэба вось... Ой, злучыць. Вось так. І ўсё, у нас цяпер, вось, пакуль не хапае воўны. Я бачу нуду ў вачах твоих людзей. Нам трэба паклапаціцца пра іх добры лад. Карацей, пра іх добрае жыццё. Так, і што табе не падабаецца? Склад? Гэта тавару ім не хапае. Зараз ён выгрузіць воўна. Правильно, правильно. Так, цяпер трэба... Нават авечкі жывуць каля мора. Ну так, трэба шнапс. Вось, што ён меў на ўвазе, калі казаў пра дабрабыт. Нам трэба вінагарэлачны пачаць. Ой, бульбяныя фермы. Рабяты, мы трапілі ў нашу гульню. Значыцца, нам трэба пабудаваць бульбяныя палі, і потым з бульбы мы пачнем рабіць шнапс. Гучыць бамбічна. Чакайце, а што рынок? Ты паказваеш, што... Прадметы раскошы ім яшчэ трэба, каб былі даступны для таго, каб баланс. Утрыманне мінус 70, а фермеры плюс 18, то бок мы нічога не зарабляем. На чым мы павінны зарабляць? Дошкі. Вось, напрыклад, у нас ёсць дошкі. А можна іх як-неяк прадаваць? Ну, хутчэй за ўсё, што неяк можна ўсё прадаваць. Нам жа неяк можна будзе размяркоўваць, колькі аддаваць на вытворчасць, а колькі, напрыклад, на продаж. Напэўна, вось тут. Так, давайте. Прыбытак фарміруецца за лік задаволення патрэбнасцю. Ну, таго, што трэба. Жыхары купляюць тавары на рынку па лепшым коштам і не плацяць падаткі. Якой халеры не плацяць падаткі? Ну, вось, пайшла вопратка. Знешні выгляд можна змяніць? Прикольна. Новы год, тыпу. Калі зіма, калі прыйдзе. Відавочнае прадпрыемства — аснова інфраструктуры нармалёвага горада. Чакайце, зараз мы зробім аснову і базу шнапсавую. Але я хачу пакуль проста разабрацца, як што працуе яшчэ. Нам яшчэ адзін будынак далі. Так, паб. О! Зараз будзе, это значит. Карчма, бібліятэка і бардэль, і дранікі. Пазнач лішні варыянт. Працоўная вопратка. Вось зараз ён назбіраецца. Шнапс трэба, а гэта ж... мыла яшчэ трэба. Нешта ланцугоў шмат. Яны няшчасныя. Таму што няма гарэлкі. Ну добра, давайте, я просто хацеў паглядзець у прынцыпе, што тут да як. Бульбяное. Ну недзе тут такі улепім, правильно, пакуль вёска у нас невялікая. Так, тут таксама палі нам трэба нейкія бульбяныя. Ну такія малыя, алло, ты бульбяное поле калі-небудзь бачыла? Ну, что это такое? Это что, поле? Одна вот не поле, это так. Во! Вось тут уже бачно, что хоть крыху нешта вырасце. Давайте Колорадо угоняйте, галоўнае. Что вы это посели? Бордели нам не трэба ваши бордели. Галоўнае, каб шнапсавая была. Так, это ўсё. Яны, значыцца, зараз... 21,72. Аж на 72 трэба. Ё, дык это я яшчэ, тыпу, мало зарабіў, да? А калі вось так зарабіць? Яшчэ табе трэба? Глядзі, якая. Бачна, што нашынскія людзі. Мала, кажа. Гэта, напэўна, ўсё. О, 72. Все, зараз пойдзе бульбачка.
Так, треба неяк нам... Чекайте, ось так зробити. Злучить... Небо красное с утра, знак дурной для пастуха. Ось так. І тут треба уляпити шнапсовую каляринка, правильно? Правильно. Ось, вінокурня. І пап, ось вінокурню, до речі, можна було би... не так, почекай. Ось так, дорожку. Про дорогу, значит, буде вінокурня. Почему она не идет на танцы? Але я думаю, что мы поставим так, как можно было папу сюда одразу упихнуть. Зараз, зараз. А, так ми одразу... Ого, так він не малий. Ну, як мені довернуть? Як я довернуть? Хто тут розбирається у гульні? Якою кнопкою це все ворочать? Та хрен розібратися. Ну, при це... Ні, почекай, ми не так зробимо. Як там було? Люблю запах свежести. Ось так. Оп, переехали. Оп. Ось так, алкогольные установи. І вертаємо вінокурню на один і той самий сюди. Правильно? Ось так. Все будуть жити щасливо і довго. Я сподіваюся. Оп! А? Не вёска, Мара. Просто Мара. Так, что? Виноводочное предприемство основано Так, это мы уже визначили. Яшчэ страшилак про Ubisoft Connect. Увесь апошні тыдзень з ім змагаўся, не хацеў пампаваць мае набытыя гульні, падтрымка карыстальнікаў зусім не дапамагае. Нейкім чынам я яго выправіў, але цяпер новая праблема, не синхронізуюцца сейвы з воблакам. Вось і карыстайце самымі Ubisoftамі. Пагаджуся. Так, карчма, бібліятэка і бардель гучыць як горад ва ўяўленні Рэмарка. Так, і ў карчме абавязкова павінна гэта сама прадавацца, як он там называецца. Яблычная эта гарэлка. Весь час яны там яе п'юць. Кальвадос, во, ты кальвадос. Я памятаю, калі юнаком чытаў, усё марыў гэты кальвадос паспрабаваць, бо так смачна яны яго там пілі увесь час. Так. Ну что? И что вы хотите мне сказать, что махчимость пожаров расте? Я хочу сказать, что у нас еще пожар может быть. Пожарную команду. Ну ось як это зробити? Ось як мені перекулити? Есть тут знавцы гульні. Як мне перекулить это самый будинок? Ось, наприклад, сюди би, може, я не... Вітаю, на мітал... О! Натискать треба. Я крутив батоном, а я натискать треба. Во, дякую. Вирятували деда. А я б не додумався, що натиснуть треба. Так, это что у нас, почекайте, это пожарка, так? И треба где-нибудь каля бара, тому что там гореть будет часто. Палать буде, будь здоров. Седман, до речі, вітаю і дякую за допомогу. Вирятував чоловіка. Ну, и что? Ну и все. Ой, блин, что ты наробил? Выдали. Стоп. Я не хотел. Верните сродки. О. Отойдите-ка. Трубы нужно обратиться. Я не покаштовал это ваш кальвадос. Дрейн, на бутыльце так и было написано. Пинский кальвадос. Или ті кальвадос. До речі, прикладно у меня такие же это самое. Я некий белорусский набыл. Попил и такие. Ну, ясно. Ну, вядома, что треба, напевно, спробовать не белорусский, а лишь, ну, які был, такие и поспробовали, правильно? Якая країна, такі кальвадос... Ой, в сенсі, який кальвадос, такий ремарк. Такое всегда пригодится. И что, а? Что у нас с экономикой? Плюс 160, минус 270.
Типу, по логіці повинен зараз расці повинен добробыт, і ми повинні, ну, напевно, незвичайна вёска називається. Это что значит? Продать долю? Можно можно плюс 9. Можно заработать 6 тысяч. А, это я разумею, это можно кому продать. Хочете продать? Не хочу ничего продавать. Может, это хочете, как бы, дядька, той козел заробил на нашей вёсце. Не ужить. Что мы маем? Задоволенность громадян на полную. Повысить. Як повысить? Прогресс вашей вандроўкі. Повысить я пакуль не могу. Типу, калі будзе 13 з 13, тады я могу повысить. Я недавно паспрабаваў Старку Ліцвінку, прабачце. Ну, я памятаю, як толькі Старка з'явілася, это была тэма. Потым, канешне, яна это самае спаганілася ўшчэнт. В прынцыпе, як гэта часта бывае, але ж, ну, з ёй сапраўды. Старка сапраўды неяк, канешне. Это самае сапсавалася. Так, ну што, так што не хочаш? Давайте прыбраць. Ну, а як іх прыбраць? Ну, это я націснуў, гэта я тыпу прыбіраю такім чынам. Разам нам будзе прасцей перанесці боль утраты нейкай. А што? А, рукамі трэба забіраць. Не вельмі складана. Фермерам гэтыя руіны так проста не знесці. Ды і патрэбных інструментаў іх няма. Не ўсе можна знесці рукамі. А гэтыя можна? Для гэтага трэба шмат людзей. Вось яно само. Окей. Пойду вина налью. Нормально. Нормально вы там живете. Это что за алкоголизм у 3 гадзіны дня? Так, падтрымліваеце ў рэгіёне забяспечанасць шнапсам на ўзроўні 70, зараз 100%. На працягу наступнай хвіліны. Ну это не складана. Павінна быць на складзе шнапс павінен. Эдвард цікавіцца, ці гатовы аддаць яму шнапс. Дзякуеш мне за... Давай, ты забірай. Ну, ён, тыпу, я разумею. Хай пакуль забірай. Калі мы будзем гатовы, мы яму дадзім пасрацца. Такія нейкія дзіўныя квесты. Та ён, тыпу, забірае? Ці што гэта? Ну ты забираешь ты свою вопротку. Это и он? Ты что? Это... это яго, это самая лодка. А гэта что? А як это забрать? Это моя... Не? Ой, я не что-то натиснул. Так а як это забрать? Ну забирать будете, не? Я нешта не зусім гэта разумею. Можа, мне трэба неяк лодку зарабіць? Гэтай лодкай я не магу кіраваць, калі што. Ой. Гэта тыпу... Так, это просто кола. Ну, гэта лодка просто належыць гэтаму будынку. Это просто тыпу лодка. Ок. Каб ты потравіўся тым шнапсам, Эдвард. І дзеці твае, каб потравіліся. Гульня ад юбікаў. Людзей спакушае бухаць у абед. Ну, нічога святого ў гэтай гульні. Ліцвінка мне спадабалася, а яшчэ ў іх ёсць Старка на травах. Не памятаю, як называецца.
Ну, я Старку спрабаваў апошні раз гады, напэўна, 2-3 таму, што не магу нічого сказаць. Я думаў, чаму гэта гульня французаў, бухло нямецкае. Цяпер паглядзеў, і аказваецца, гульня ад нямецкай студыі Юбікаў. Ну, лагічна, сапраўды. Шнапс гэта як бы не самае распаўсюджанае, это самае. Так, паведамленні нейкія, это нас не цікавіць. Так, это нас не цікавіць. Падзеі. Нейкі там давор царкоўны. Так, а мы перамаглі, у нас там на складзе ўсяго хапае. Па алкашцы, вось шнапс ёсць. Все працуе. Бульба расце. Я не разумею, а як тут, дзе тут могуць узнікнуць складанасці з гульнёй, калі яно ўсё само неяк ўсё проста. Можа быць, ну, тыпу, як я разумею, тут нейкая раўнавагу трэба, ну, павялічваць насельніцтва, ім трэба будзе больш шнапсу, ну, гэта ўсё. За метро вітаю. Пакуль што, карацей, здаецца, даволі ўсё проста. Ну, ок, давайте, дзе там царква? Всё, у нас хапае людзей. Глядзі, у нас хапае людзей. А колькі у нас людзей? 180. Нормально. У нас вёска. Карцей, гэты Эдвард нас будзе ўвесь час пабіраць. Свалата. Зараз трэба нешта забраць. О! Дошки. Все, квесту няма. Вось гэта як забраць. Мне, можа, трэба неяк пабудаваць нейкі карабель нейкім чынам. Знайдзіце вашага кузена, які ўзгаўляе натоўп бунтароў непадалёку ад месца ўзвядзення сусветнай выставы Эдварда. Это дзе? Халера ў яго тут глядзіць, што адбываецца. Нейкая сусветная выстава. А дзе гэта яго сусветная? Это? О! Дзе бунтары? О, глядзіце, правды, тут нейкая дэманстрацыя ідзе. Дзякуй за голас. А што я зрабіў? Ваш кузен кажа, што працоўныя гатовы пакінуць яго остраў і пачаць працаваць на вас. Мы хутчэй памром, чым застанемся. Дык а што трэба рабіць? Знайдзіце бунтаўшчыкоў. Цікава неяк адбываецца. Я тут збіраю пераманіваю працоўную сілу. Ну-ка, давай сюды ўсіх. Не каб шампанское рабілі з бурбалкамі. Ці піва бы варылі, божо, на які-небудзь. О, і хай разносяць іх. Давай! Долой! Тиранію Эдварда! Долой! Все? Толькі, яны кажуць, ўжо выязджаем, толькі на чым? Зараз мне трэба было пабудаваць першы карабель. Рэдактор газеты, вось як, таксама газеты хоча пакінуць остраў Эдварда і прапановвае вам свой карабель. Возьміце мяне з сабой. Вось як яны ўсе бягуць. На наш остраў свабоды, на нашу Кубу. А дзе яго карабель? Я ўзяў. Карабель рэдактара возьміце. Вось ён. Усе на борце, цудоўна. Я ні секунды больше не хочу тут затрымлівацца. Ну, не затрымлю. Я пакуль малавата разумею, што адбываецца. Ну, хрен з ім. Давай. Цяпер ты крадзеш людзей, зусім няма сумлення. Ну, пагадзі. Сам амбасадар яе вялікасці аб гэтым даведаецца. Я нікога не краў, яны самі пераехалі. Что? Я нікога не краў. Это сур'ёзнае абвінавачанне. Дазвольце, гэта ўсё паклёп. Мы пайшлі па сваёй волі. Так, той раз так даўно нам трэба было ад цябе пазбавіцца. Нічога супрацьзаконнага. Сямейныя неўрадзіцы натуральныя і не занадта важныя для кароны.
Прошу выбачэння, забыў прадставіцца. Сэр Арчибальд Блейк, амбасадар і давераная асоба каралевы. Мы за яе вялікасцю былі рады даведацца пра ваше вяртанне. Мы босс, сумуем пра смерць... Блин. Забыў, карацей. Сумуем, карацей, што ваш тата памёр, і ён стаў ахвярай несправядлівага суда. Бяда ў тым, што пахаванне няма каму плаціць, а хтосьці жыве, як сыр у масле катаецца. Спачуваем, боже, слово забыў. Увы, Эдвард паведаў мне пра вашы абавязкі. Баюся, вам прыйдзецца іх выканаць перад тым, як я выдам вам ліцэнзію на судабудаванне. Эдвард заявіў о каралеўскай радзе пра пазыку. Не бойцесь, гэты таран больш нам не памеха, не перашкода. Так, як толькі мой станок запрацуе, праўда насцігне Эдварда. У ўдзячнасць перадаю вам у выкарыстанне свой карабель. Цудоўна. А гэта ўжо добрыя навіны. Так, у нас ёсць карабель. Карабель гэта добра. Давайте збіраць, тут нарэшце вось гэтую хрень пазбіраем. Дошкі. Так, нам, значит, трэба вярнуць доўг гэтаму Эдварду. Так, і ты тое ўзяць забыў. Дачакайцеся, пакуль Эдвард звяжацца з вами, каб атрымаць ліцэнзію на судабудаванне. Вам трэба вярнуць яму доўг. Нам трэба палепшыць дамы, каб прадастаць жытло працоўнікам. Ой. Стой, там яшчэ. Ты будешь забирать ці не? Ён забіраў, ну просто типу. Там было шмат. І што, як мне, куды як мне іх аддаць? Так, перамясціць тавары і прадметы, вось, усе, ну. Так тут поўная дошак. І што мне з гэтымі дошкамі рабіць? Дык а як прадаваць? О, гандлёвыя маршруты. Вось. Так, дадаць остраў у гандлёвы маршрут націснуць. Ну, дадаў. Так, пачакай. Там выгрузить, ну. Ой-ой-ой, зараз паспрабую разобраться. Так, Мэри Черри і Джангальд, дякую за голоси. Так, а як, дайте разобраться. Вось у нас есть корабель. Ён не можа, чаму? На гэтым маршруце нельга гандляваць тым, што ёсць на гэтым караблі. Дошкі. Ну, мы прапаноўваем дошкі. І што? Ой, я нешта нарабіў. Міна. Пачакайце. Так, почакайте, давайте будем разбираться. Это типа... Створить маршрут. Вось. Корабель. Вось гэты. Типа, что у яго тое, что не продаецца. Хрен з ім потым разбяромся. Можа быць, я спадзяюся. Так. Я пакуль не разабраўся. Пагрузка-выгрузка. Это мы же.
А, ён не можа выгрузіць, таму што тут і так да халеры ўсяго. Чудный корабль. Ну, у нас, типу... Заполнен склад. Што можна рабіць з дошкамі, каб мы іх... Куды іх можна ўмантоліць, каб яны нам не перашкаджалі? Што мне зноў склад будаваць дзеля дошак? Ну, это ж нейкая фігня, правильно? Трэба неяк прадаць. Як прадаць? А калі... А, можа гэты будзе гандлявацца? Пу-пу-пу. Ну вось. Я не разумею. Да пачакайце, это саме са самі дамамі паляпшаць. Тут трэба разабрацца з гандлёвымі гэтымі самымі. Так, ну маршрут. У нас есть корабель, да? У нас есть некий корабель один. А, почекай. Ось він. Чым проблема? Можна выкинуть за борт товары, якія нельга выгрузіць, каб вызваліць месца для іншых тавараў. Так, нешта адбываецца. А, покупка? А кто купляет? Ён ці я? Я боюсь, что ён будет куплять. Типа у меня плюс 75, напевно. Ну, типа, я типа хочу выгрузить. Ну, это я типа... Як складана пакуль. Давайте паспрабуем что-нибудь іншае. Типу... Ён можа, я могу выкинуть. Так, давайте пакуль што вось гэты выдалім. Ничего не разумею. Типу, я их выкинул, ок. Теперь попробуем наладить маршрутелло. Стоп, стоять. Вот, теперь створаем маршрут, правильно? Корабель, ок. Додаем маршрут вот сюда. Погрузить, выгрузить. Ах, хрена не разумею. Треба два острова одразу выбрать, каб гандляваць. Так, а як мне выбраць два, калі той не хоча з намі гандляваць? Так нам трэба неяк наладзіць з ім гандаль, ці што? Так, так, скасуем. Хрен з вами, з ім гандлем. Добра. Якія ёсць яшчэ варыянты, куды мне можна дошкі гэтыя упіхнуць? Я іх уже вунь. Это перабор гэтых дошак. Можна як... Так, а у нас нема дошки на что-нибудь пустить, а? Не? У нас их за до холеры. Ну, давайте поляпшать. Что мы можем полепшить? Мы можем полепшить? Ну вот как раз за дошки можно и полепшить. Ну вот, их павялічваецца патрабаванне, эпоха індустрыялізацыі у нас уже пачалася, глядзіце. Рэдактар пачаў працу над вашай газетай. Ну-ка, ну-ка. Вельмі цікава.
Працоўныя могуць знесці асабліва прочны... знесці асабліва прочныя руіны. Вось, добра, але ім трэба каўбаса, я бачу. Кажа, што для пабудовы верхі нам трэба больш працоўных. Окей. Так, нам трэба 150 працоўных. Плавільню... гэта разабраць. А фермеры у нас куды-небудзь дзяваюцца праз гэта? У нас вось фермеры ж. Працоўныя растуць, а фермеры не. То бок нам трэба... для дэмонтажу трэба каўбаса. Ну, так вядома ж. А як? Без яе ніяк. Нам, напэўна, трэба тады фермерскія О, глядзі ты. Профсоюз. Цэгла. І каўбасы можна будаваць. Это для фермераў. Ну, нам ж, напэўна, трэба... Ой, не тое. Як, насельніцтва ферму нам трэба падтрымліваць ці не? Вось, фермераў не хапае. Вось я ж бачу, што нейкая фігня. Ой, нешта я не тое зрабіў. Дзе там это, рука перанесці? Ось так. І тут яшчэ адну. Можна уляпіць. А тут дорога. Крыжаванне. Саравяліны сама тое сцены зносіць. Ой, што толькі можна не зносіць. Ну, ўсё, тыпу, фермераў зараз ўсё яшчэ не хапае, як я бачу, так? Ну, яны пакуль там прыедуць, тое-сёе. Заселяцца 3. Ну, усім трэба фермеры. А як зразумець, колькі мне трэба і колькі ў мяне ёсць? Не зусім зразумець. Дык а як зразумець, колькі трэба? Нешта, я думаю, што недзе тут такая. Это значит, у нас фермеры. Гэта столькі, колькі мне трэба? 220? Пакуль не зусім. Это типу патрабаванне для усіх пабудоў? 220? Серьезно? Навошта мне столькі людзей? О! Імавернасць пажараў. Все, я зразумеў. Ну, значыць, трэба яшчэ гэтыя самыя фермерскія хаты, правильно? Тут мне... А можа тут мне трэба вось гэтыя пасяўныя... яны самі саджаюць дрэвы. Окей. 221 гэта колькі ўлезе. Это окей. А як мне зразумець, колькі мне трэба? Дзе гэта паглядзець? Типу, колькі мне ось фермераў трэба, каб закрыць усе дзіркі, усе працоўныя месцы. Ну, недастатак працоўны, я глядзіце, рэзерв працоўныя 150, працоўныя месцы 170. То бок баланс мінус 118. Ну, добра. Ось так уляплю. Ну, гэта перагнаць іх у працоўных. Гэта нам не трэба, пачакайце. О, все задаволены рэзка сталі. Ці не, глядзі, паказвае, што таксама не задаволены, але... Вось, 47-50, 9-10, 18-2, ну не так шмат, так, не так шмат. Вось якраз прыкладна 9-8 і атрымліваецца. Окей, гэта вось гэта трэба глядзець. А вось, усё, зразумеў, вось працоўныя. А ў гэтых, наадварот, атрымліваецца працоўных 50, а працоўных месцаў 0. То бок мне трэба стварыць працоўныя месцы для гэтых самых. Вось, можна паляпшаць дарогі, але для гэтага трэба цэгла. Вось такая, да? А гэта глінакопні.
Треба месца... Так, вось я не бачу, вось, теж аж сюди треба. Ну, давайте спочатку вось это знесем. Это так далёка. Яны будуць ездзіць. В прынцыпе, у Manor Lords таксама недзе так же далёка яны ездзяць. Чым доўга там. Можна пакуль дарогу пракласці, да? Я думаю, што нам прыйдзецца тут дарогу пракладваць. Ну, хай будзе так. Не, а можна неяк па дыяганалі? А, магу толькі вось гэта, ну, неяк такое сабе. Ну, давайте, может, что-нибудь такое. А, там руины. О. Вот, цеглочка пошла. Бок, нам треба ось копальню. Далеко, что просто... Так, на заводе з яе будуць рабіць адразу это самае цэглу з гліны. Ну дык гэта ок. Так, па логіцы давайте па ланцугах, дзе мне атрымліваецца трэба паставіць гэты завод. То бок чэлік паедзе туды, узяць гліну і прывезці на завод, і з завода адразу не, напэўна, тут трэба недзе завод ставіць, каб яны туды-сюды лішне не ездзілі, правильно? Ось так. Ну, двойная будет тут такая. Так, не забывайте, что у розных пабудоў розныя тэмпы вытворчасці, яны адбіваюцца ў падказках, якія ўсплываюць пры выбары будынку меню будаўніцтва. Адна глінакопня можа задаволіць сыр'ём адразу два заводы. Пабудуеце другі завод для аптымізацыі вытворчасці. Халеры, ну давай. Так буду. А, блин, працоўныя ж у меня ж тут, можа, трэба было хаты... Аж 100! Ёкарны бабай! Трэба 100 працоўных на два заводы. То бок я один завод у мяне зараз цалкам беспрацоўны будзе. Окей. А, жытло працоўных я магу рабіць толькі... Ага, а гэта хто такія? Это што за інтэлігенцыя вшывая? Эй, послухайте, я знайшоў одну штуку, яна валялася ў добе без справы. Можа быць, вы яе да чагосьці бур. Ну давай, будзем свідравіную рабіць. Я не магу просто пабудаваць хаты працоўных. Мне трэба... Чым вам падсавіць? Што вы мне хочаце? Забярыце падарунак ад жыхароў. А вось ён. Я забраў. Няблага, няблага. За бур. Ну добра, хай будзе бур. Так, дык што, я не магу ж просто ўзяць і пабудаваць гэтых самых. Каб зарабіць вытворчасць эфектыўней, трэба зарабіць прафсаюз. Пачакай, мне трэба для таго, каб зарабіць прафсаюз, мне трэба працоўных. Вось. То бок мне трэба фермераў перавесці ў працоўных. І будаваць новыя фермерскія хаты. Па гэтай логіцы, правильно? А тут есть зоны пакрыцця ці нешта такое. То бок я тады атрымліваецца, каб пабудаваў новыя 4 гэтыя, я вось гэтыя перавёў. Вось так. Чакайце за сваімі працоўнымі, зараз усё будзе. Не заселяцца яшчэ, можа, правильно ж? 10-28. А, ему все каўбасы ему все трэба, блин. Так, профсоюзы я побудую ваши профсоюзы. Почекайте, дайте каўба... О, это еще и свиноферма трэба, ёкарны бабай. Нафту шукаем. Почекай, маці з нафтой. Тут поросят трэба это самое гадаваць. Так, будем гадаваць парасят і будаваць каўбасны заводик. Я думаю, что нам трэба ўжо складик пашараць, не? Дзе мой складик? Он далёка, дарэчы. Не обращайте внимания на соседей. Нешта колькасць дошак паменшылася ўжо. Я вам скажу.
будувати, можна його приколупати сюди, хай стоїть. Так, давайте тоді будувати те саме парсюков. Так, здорово. Так, зони покриття є, тому ліпш не змішувати витворчі і жилі зони. Ну, я просто не бачу їх, як яны неяк позначалися, ну, видать, там, територію, неяк. Можна... може бути, гэта вось зялёны колер, гэта паказвае якраз такі, дакуда, ну, дзе... Так, это ёсць зоны пакрыцця, зразумеў. Гэта і ёсць зоны пакрыцця. Так, давайте мы дороги так зробім. Я думаю, што гэта будзе няблага, тому што там у нас працоўныя якраз жывуць. О, глядзіце, зразу зону павялічылася. Што за прафсаюзы? Будуць там шкодныя думкі прасоўваць у масы. Я згодны. Прафсаюзы нам не трэба. Што это пачнецца? 8 гадзін у дзень, да? 40 гадзін на тыдзень. Ну, на халёру нам такое трэба. Так, я зразумеў. Вось ёсць плошча, адкуль яно бярэ працоўных. І вось, ну, в прынцыпе, даволі далёка. Даволі далёка. Я думаю, што... Але я бы новы склад вось тут замантоліў бы. Складзікі яны такія. Іх трэба вось неяк... Так, паставім. Ой. Вот, это будет складик. А тут мы поставим... Ось. Я думаю, что так, напевно, хопить, магчыма. У снег. Может, так? Так. Блин, якого там по меру просто будет... Невядома... Ну, давайте так. Хочу так. Теперь глядим, там же некие свиногетые самые... Ось. Осторожно, там такие ухабы. Во! Класс. Кажу, фермеры трэба. Чапіся з гэтымі фермерамі. Все тобі адразу фермеры трэба. Фермеры. Мы тады зробім знесці. Так. Ось так. Ну, такая троху... Нет, тут некая дурноватая система. Почекай, вот это мы перенесем, это не что. Я не туди поставил. Все ж таки треба дорогу. Круги, как бы не то самое, не мотлять, правильно? Вот, а теперь треба маленький заводик колбасный. Во, ось так. Одразу. Тут такая. И все, и будут все счастливые. Зато профсоюз можна поставить, наприклад, халяўны бур, і ён дасць нейкія там плюшки да вытворчасці. Окей. Бур гэта добра. Працоўнае месца, що на заводзе таксама працоўныя? А, глядзі, тут працоўныя. Тут фермеры, а тут працоўныя. Ага. Нас не хапае пакуль працоўнага жытла. Я думаю, що ми ось тут його зараз і улепім. Спочатку, вядомо, побудуємо там фермерські голодьбу гэту, а потім уже будемо... О, для мене чогось не хапає там навіть уже, глядіть ти. Тих самих дошок, які я намагався продати. Їх, оказується, до халери треба. А у гэтага ж дошкі былі. Ще ёсць? А, ўжо, напэўна, ўжо сплылі. Я іх у ваду кінуў, яны і таго. Ну, добра. А чого ти не задоволена? Рыбсаў? Ёй не хапае рыбсаў, вы сабе уяўляеце? Где 71 рыбс? А, дарогі няма. Табе ось так тады. Зараз усё будзе. О, пайшла. Пайшлі рыбсы. Цудоўна. Бачыце, рыбсаў хапае на ўсіх. Але яны неяк аўтамат... А, тут агульны для ўсіх ты самы.
типу як склад. Тобто яны не возять са склада на склад. Знову ж, вспоминаю Manor Lords, ти коли будуєш ось такий склад, ти ось конкретно кожний склад ти під нешта виставляєш, і він збирає там, що прив'язеш у яго, то ім і буде. А тут атрымліваецца, ось калі рыбы 73, то яна ва ўсіх складах. 73, бачыце? А там бы было, што калі на тут, і ты хочаш, каб яна была ў гэтым складзе, табе трэба знайсці вала, які перавязе ці прывязаць да склада чалавека адмысловага з валом, ці там, ну, як он там. І ён, каб ён перавёз на іншы склад тое, што тебе трэба. Ну, такі мікраменеджмент, я думаю. Так, это можно снести, да? Давай снесем. Это что такое? Нечто нам у нас расти, а некий уровень. Ёкарны бабай. Які досягненні, рэкорды. Да у мяне гэтых рэкордаў нема. Пофиг. О, дошки. Так, я думаю, что мы можем будовать уже. Так, что там по працоўных? Гэтых у нас пераборам, а гэтых недахоп. Ну, вось мы іх адразу... гэта ж нам трэба яшчэ іх задаволіць. Так просто это не працуе. А бок... Ну, можем каго па крысе ператвараць, вось так рабіць. А тут фермеры працуюць, ці хто там увогуле не зразумела, хто працуе? У рыбалоўнай. Бачыце, не хапае працоўных. Але ж, ось як толькі яны тут пазаселяцца ў гэтых хатах, мы іх ператворым на працоўныя хаты, і тады будзе каму працаваць на маленькім каўбасным заводзіку. Ну, можна, я думаю, што адзін ось гэта які-небудзь ператварыць, каб было каму. Так, больш працаваць. — 42,50. Ну, як бы, в прынцыпе, працаваць ёсць каму, проста агулам недахоп. Так, а што ў нас тут такая? О, няма склада паблізу. Ну трэба склад, куды гэта ўсё вазіць. Недзе па цэнтры нам, магчыма, трэба недзе нам нейкі склад замантоліць, правільна? Каб яны, тыпу, на паўпуці, на паўшляху адзін, тыпу, вязе сюды гліну, а другі з гэтага склада возіць на заводзік. Каб не было, што ўвесь шлях туды-сюды яму трэба было аднаму ездзіць. Бок трэба недзе па цэнтры паставіць. Зараз так і зробім. Ну, як я разумею. Так правільна, напэўна. Прываблівы горад, але нам не хапае яшчэ прываблівасці. Давай ужо. Андайце, ось сюды мы складзік маленечкі усандалім. Ось якраз на будоўлю нам і трэба. Так, гэта нешта не тое. А што за ланцугі вытворчасці? Так, гэта нешта не тое. Гэта некае падзяленне, а можна агулам. Так, матэрыялы. Рынок нам не трэба. Так, где склад? Ля, пожар, людцы. А я думаю, музычка такая пайшла некая. Ой-ой-ой, не на то натиснул. Назад. Людцы, горым. Ну-ка, банда, давай. Я вам за что это самое... Гроши платил, вы столько сидели. Хаты вон горать. Вы что наробилось? А як их выратовать от это самое 30% интенсивность? Давайте глядите, как вы там самое не спалили мне ничего. Ветка была размером с ее бок. Так, складик там будуется цудовно. Ну, аж хвалююся. Бялізна гарыць.
Воўна горить. Там же ж это самое, это ж у нас это по вытворчести лопрати, это, ну, это ж майстерня. Хрень, может, теперь. Ніхто там техніку бяспеки, я лічу, што не самый не адсочваў. Давайте это сам, пакуль на мяне тут іншая хата не пачала гарэць. Так. Товарищи... Ой, товарищи пожарные. Так, окей, яны, я думаю, что затушаць усё добра. Это что такое? Не хапае тавару. Ну, гэта зразумела, что у вас не хапае тавару. И что это такое? У сэнсе няма. А гэта табе что? Холера тебе. Ближе подсуну. Тут же подсовывать можно. Прикольная тема. Ну, не реалистичная, конечно, а лишь прикольная. Но... О! А, нет, удалось. Прям с тобой. Так, пойди. О! Выехал. Ти это, ён, знаешь, яшчэ на той выехал. Ну-ка, давайте мы его подманим. А, не, все. Вернулся, напевно, назад, так? Ці что? Я их типу подманул? Ці это ён одразу тут з'явився? Почекай. Я не зрозумів. Так, треба звичайну хуткість поставити. Так, у нас знову задихали этих самых фермеров. Я думаю, що треба повеличувати. Поляпшати. О! Ля, агрогородок. Все. А, все, я зрозумів, все ж таки треба переносити склад, нічого не буде. Мой хитрий план не спрацював. Ханна рада, що у вас додатково працівної сили, каб побудувати верфі. Да почекай верфі, нам треба ж позику віддати. Потребують профсоюз. Они это самое, они... А, так, гэтых козел потребує ветразі. Третья выплата. Отчепись. Отдам, коли треба. Ханна лічыць, што Эдвард ніколі не спіша вашу пазыку. Нічого страшного. Выплатим. Усё вернем. Ты как? Ля, глядите, мы у плюс пошли нарэшце. Давно такого не было. У нас пошел плюс по балансе. И я лечу, что это перемога. Стоит ли вообще читать? Эй. Ну и что у нас далее? Так гэтыя павязуць як-небудзь, ці мне трэба ось на даўжыні ўсёй дарогі ось о, гэтыя вязуць. А з той не павязуць ці што? А, яны з гэтага павязуць. Яны з гэтага складзіка возяць, таму што памятаеце, ну ж агульнае это самае. Склады агульныя атрымліваюцца. То бок, яно нейкім чынам дзіўна перамяшчаецца парталам з гэтага складзіка на той складзік. Нереалістычна. Некие корабли, там нечто отбывается. Энн Харлоу и Джордж Смит заключают перемирие. Ну, хай, добро. Это кто такой? А, и он приплыл за этим самым, так? За ветразями. Отчепись. Ой, а что у меня это такое? А, это глина. Известняк. Ну, до гэтага мы яшчэ не дабраліся. Ну, там, конечно, не супер піль. Сказали, что будзе столькі гліны, что мы что-то ўсё горад з гліны гэтай зробім, а пакуль нешта не хапае. Вместе веселее. Давайте поглядим.
Один вось возить, конкретно уже цеглу возить на складе. Вось, а гэты гліну адсюль бярэ і цягне сюды. Ну все, я зразумеў. То бок мне гліну не адтуль трэба сюды везці, а ад бліжэйшага складзіка. Хамяк, вітаю. Окей. Добра. Напрыклад, так. Все свежее. Все свежее, кажа. А это можно пробрать? О, можно пробрать. Так давайте все так прибирать. Ці мы ў гэты момант... Дякую за голос. Ці мы ў гэты момант як бы адбіраем працоўных і фермераў з іх прац. Нешта даюць. Это папярэджваюць мяне, што не хапае працоўных, дык ужо хапае. Ну так не супер складана, вось просто бярэш один раз націснуў, потым просто ресурсики сабраў. Нейкі клікер. Так, гэты хутчэй ветразі. Пайшоў ён у арех, правильно? Маленькі склад. Прафсаюз. Партовая канцелярыя. Вось гэта сімулятор які цікавы. Ну так, это ты будуем як бы горад. Ну, горад будуем. Так, значит, глину мы... Ок. Глину мы, значится, возим. Все добра. Фермеров у нас, насамрэч, до холеры. Я думаю, что можно яшчэ кого перавесці. Пирог пахнет чудесно. Каўбас не хапае, глядзіце, у іх усё каўбасны нейкі недахоп у арганізме. Так ядуць? Давайте паглядзім. Ну, 6 каўбасак ёсць. А, не хапае, гэта часова. Зараз будзе хапаць усё. Значит, хлеб. У іх ёсць, ім трэба хлеб. Ну, да мыла і школ мы яшчэ не дайшлі. Навошта працоўным школы? Што яны выдумляюць нейкую ерунду? Так, добра. Значит, профсоюз. Мы не будем его пакуль ставить, потому что на утрыманне нам трэба ажно $50. У нас есть только пакуль плюсом 43. Правильно? Навошта нам это самое? Почти выиграла. Можно лес посадить. Парк поставить. Сезоны некие, а что это? А, декоративные элементы. Окей. Ой. Анно июня. Откуда это тут такая? Это типу упригожування, яны каштують гроші. Ні, нам такого не треба. Нехватка ковбаси в організмі. Ну так а як? Бачиш, не задоволеные. Ці все. А, амаль уже хапає. Уже хлеба не хапає. Глядите на їх. Так, меню будовлі, матеріали. А, ось ветразі. Бок, а, гэта з воўны робіцца. Ок, у нас з воўнай, здаецца, ўсё ок. У нас яе, здаецца, хапае. Глядзі, паглядзім. Ага, нуль. Не так, што у нас яе хапае, насамрэч. Магчыма, нам трэба будзе... Ну, працоўная вопратка. Ну, воўна у нас ідзе, пэўна, уся выключна на вопратку. Парусная фабрика. Ну, давайте побудуем парусную фабрику. Алексей, трэба будовать ближей до складиков. Вось вам усім это самое. Вось сюда можно. А, там лес у нас. Давайте вот так поставим. А что, не хапает чагосьці? Працоўнай... А, працоўнай силы. Гроши 75. Працоўных 50. Цегла трэба. Ты глядзі. А, можна спыняць. О, можна спыняць вытворчасць.
Мы все любим вздремнуть в саду. Вось як. Можна спыняць вытворчасць. Типу, у нас на складзе вон колькі той самай працоўныя вопраткі. Ну, столькі не трэба, типу, да? Ну, усім все не хапае. Мало, мало кажуць. Трэба яшчэ адну. Ну, дык а навошта яны гаварылі, што адна вось гэта капальня гліны нібыта можа забяспечыць 2 заводы па вытворчасці цэглу. Ну, хіхрэнніка атрымліваецца. Корова, вітаю у нашай бандзе. Што там, ахакі? Вось з каўбасаў пачынаецца ўсё. Спачатку каўбаса, потым мыла, там, глядзі, аднолькавыя правы жанчынам даць. Фу, асуджаем. Ну, глядзі, там школы, кажуць, нейкія пабудуеш, яшчэ нешта. Саджай жыта, будзем піва варыць. Тут шнапс, піва. Глядзі з метро, глядзі, што ёсць. У нас ёсць бульбяное поле. У нас ёсць, как кажуць, круцей. Бульбяное поле і шнапсавая. Дзе вось? Не, гэта баруха. Вось, шнапсавая. Вось яна вырабляе шнапсы. Вось гэта я разумею. А у цябе усіх матэрыялаў хапае? Так, зараз глядзім. Там не ўсіх хапала. Зараз, напэўна, ўжо можна збудаваць, так? Оп! А, я написала, што у меня працоўных мала. А працоўных мы куды-небудзь... Слухайце, трэба... Я думаю, што вось гэтых можна, дарэчы, ўжо пачаць ператвараць на працоўных. Таму што... У нас тут асноўна вытворчасці. Оп. А, я ж магу перасоўваць хаты, калі што. Так, колькі яшчэ? 47-50. Ну, давайте яшчэ одну хату. А, -1. Ну, зараз, напэўна, намалюецца яшчэ жыхары. Тыпу... Прыязджаюць. Бачыце, 10 з 28. Так што, я думаю, што хутка яшчэ з'явіцца. Вітаныч, вітаю і дзякую за галасы. У нас тут барацьба ідзе за сераду, я гляджу. Ну, я пакуль што ано выдаляць не буду, таму што я гляджу, імаверна, што можа быць, што мы будзем развіваць наш горад яшчэ далей. Мне б, конечно, назву змяніць горада, но не хлябе. Ну, што гэта за назва такая? Ну, нормально галасаваў. Скажу, ўсё, што было, ўсё аддаў. Так, гэтым што? Гэтым зноў не хапае матэрыялаў. Да каб вас параздзірала. Воўны не хапае. Бу-бу-бу-бу-бу. Давайте пакуль спынем. На паузе. Калі у нас будзе не хапаць... Ну, насамрэч, нам трэба проста што зрабіць? Нам трэба у нас плюс 90 колькасць фермеру. Давайте мы яшчэ, напэўна, адну... А мы можам павялічыць колькасць гэтых самых? Не, бачыце, у чым нюанс был. То бок мы можам побач пабудаваць просто, я забыл ужо дзе гэта, вось гэта. Яшчэ одну такую штуку. Правильно. І да яе прымантоліць яшчэ 3 палі. Видите? У нас... так не шмат на яе фермераў трэба было. Усё. Яна зараз будзе пачне рабіць. Воўна. Зайшоў галаснуць за Last of Us. Это я бачу. Дзякую за галасы. Так. Ну вось. Цяпер у нас воўна зараз пойдзе з падвоенай моцай. У нас іх будзе шмат. Уже пачынае адкладвацца, я бачу. Хаця яно, напэўна, ненадоўга будзе адкладвацца, таму што нам сюды трэба воўна. На ветразе, каб аддаць вось гэтаму козлу пазыку. Ён прыйшоў, яму трэба 4, ці колькі ён сказаў. Дзе там гэтыя нашы паведамленні? Гэта, пэўна... Вось, 4 ветразе трэба яму аддаць. А з беларускіх картах аплочваць тут нельга хіба. А тут і не трэба нічого. Калі ёсць жаданне, можна заўсёды вось падлучыцца да Patreon. Я люблю, гэта будзе нашмат лепш, карысней для мяне як аўтара. Вось, калі ёсць жаданне. Тут глядзіце стрымы, атрымліваеце і цешцеся імі. Тут, я думаю, для Твіча можна не марнаваць грошы. Абыдуцца яны. Тут таксама шмат здзіраюць.
Тут лепш, да. Тому что там пакуль не збираецца, пакуль вывести у наши это беларускія банки з гэтым твічом, там усё складана, карацей, тут свае замарочки. Тут пожаданні, вядома. У мяне подписки на твічы з беларускай карткі. Ну вось. Так, дык што? Ветразі. Што у нас па ветразях? Што у нас воўна? Пайшла воўна, пайшла. Гэта хапае? Всё, пайшлі ветразі. Пайшла выпрацоўка ветразяў. Добра. Гэта добра. Адзінае, што неяк трэба размеркаваць, каб і... Ну, вопраткі у нас пакуль што хапае, да? Што нам яе шмат не трэба, пакуль хай на паўзе пастаіць. А вось гэты сімулятар крыху памаштабней, чым той, які мы гулялі. Я кажу пра Тінеглейд. 100%. Нашмат маштабнейшы, я б нават сказаў. Тут, вядома, паболей будзе розных інструментаў і таго, што можна рабіць. Ланцугоў тут хапае. У мяне вельмі такія адчуванні, як Manor Lords, зноў-такі. Паўтаруся. Але ж гэта гульня, канешне, больш старая за Manor Lords. Так, што? А, ветразі. Колькі? У нас ёсць уже 4 ветразі на складзе. А, у нас один толькі. Куда вы іх падзявалі, блин? Яна просто доўга робіцца. Бачыш, не хапае гэтых самых. Не хапае. Так, а гэты што возіць? Во, гэты возіць якраз воўна. Яго мало просто неяк. Што? Ну так, нешта яно вельмі неяк марудна. Тут 6. Тут 6. Чаму? Ну, карацей, трэба крыху даць часу для таго, каб нейкі ланцужок пачаў нармальна працаваць. Окей. Хай яны пакуль робяць. Так, Тінеглейд не пра будоўлю, а пра рэлакс. Ну, безумоўна, вядома. Я нядаўна зразумеў, што мне цікавы будаўнічы сімулятар, але гуляць я ўмею толькі ў цыву. Я вам скажу, што вось такія будаўнічыя сімулятары, яны насамрэч вельмі цікавыя, і шмат хто вось проста завісае ў такія гульні. Ты садзішся і гуляеш, што будуеш, ланцужкі выбудоўваеш. Гэта рэальна цікава. Это месцамі, ну, на яе можна лёгка просто змарнаваць дзесяткі гадзін, нават таго не заўважыўшы. І ў яе не абавязкова там шмат часу праводзіць, у сэнсе, што можна сесці, так пасядзеў гадзіну-дзве, хаця так не атрымліваецца. Усё роўна ты сеў і ўжо глядзіш. Адзін раз мільгнуў, а ўжо гадзіна ночы. Неяк так, карацей, з імі. Пакуль, я разумею, прыгажусь, пакуль яны працуюць, ты будуеш. Ну, толькі што спрабаваў з Альфы падпісацца, не атрымалася. Альфа, яна у гэтых. Ой, як... Я забыл это слово. З-пад санкцыямі, то Альфа так сабе банк. Трэба зрабіць будаўнічы сімулятар хутар Рудзі. Вось. І там галоўнае павінна быць што? Там, каб можна было ладзіць вэрхал у хатах і ладзіць вэрхал на дварэ. То бок раскідваць матэрыялы, каб яны валяліся паўсюль. Трава была там не кошаная. Так, Эндвар цікавіцца, ці гатовы мы аддаць яму ветразі. Збірай, паскуда такая. Здаецца, Эдвард намагаецца зрабіць з вас слугу. Нас як бы навусківаюць на тое, каб мы з ім біліся. Мой турэмны карабель вы не бачылі? Калі ўбачыце, вярніце мне... Так, забярыце з месца крушэння... Якое месца крушэння? Да мне далі лямпачкі на твоё месца крушэння, ты сам разбірайся. Мне гэта не цікава. Мне это Эдвард да лямпачкі, що он там хоча ад нас. Так, давайте глядзець, што у нас ёсць. Што у нас зноў дошкі это самае. Здаецца, што у нас зноў перанасычэнне рынка дошкамі. 75. І я думаю, што нам трэба уключыць распрацоўку, ці не будзем уключаць вопратку. Не, давайте распрацоўку вопраткі мы уключым усё ж такі. А можна наладзіць... умовы можна. Можна... Я бы поменьшил вытворчесть. Класс. Пирог пахнет чудесно.
Ну, я типу просто поменшу витворчість, бо мені стільки не треба. Вось. Чекайте, ось, ну... З гэтых я бы павялічыў, типу мы можем павялічыць, так? О, мы типу знаходзім баланс, да? Але нам столькі нам, напэўна, зараз не трэба. Давайте мы пакуль не будем чапаць. Я просто паменшу вытворчасць гэтага. Паглядзім праз некаторы час, што куды будзе накіроўвацца, правильно? Так, гэта працуе на 100. Статыстыка. Ёсць якая і што? Просто 100% бульбы. 100 пасадзілі, 100 знялі ўраджаю. Так сабе. Трэба мех пасадзіў, адзін кошык дастаў. Вось гэта я лічу сапраўдна, як у жыцці. У мяне падвязаны, здаецца, карткі ПГПБ і БНБ. Ну, БНБ, я думаю, што добра з усімі працуюць. Нават у мяне БНБ картка для працы з Патрэонам. А вось БГПБ, я не ведаю, гэта што, беларускія дзяржаўныя прафесійна-будаўнічыя нехта, каледж? Так, гліна. Працуюць. Тут добра ўсё. Што у нас? Ну, як бы гліны 0, затое цэгла з'явілася. Окей. Цэгляныя заводы, цэгляныя заводзікі у нас працуюць. Добра, што у нас? Давайте глядзець. Профсоюз хочуць, каб мы збудавалі. Дзе профсоюз гэты? Трубы нужно прочистить. Ну, давайте. І што? Ён, тыпу, на... ён павялічвае... Каб будынкі прыносілі карысць, неабходна размясціць аб'екты ў яго ячэйках. З дапамогай можна павялічыць бонусы да вытворчасці. Давайте паспрабуем, да? Вось тут у нас шмат якраз вытворчых этих будоўлі вытворчай. Давайте мы тут поставім. І паглядзім. Вось той самы бур, і таксама у чатику пісалі, вось той самы бур, які нам выдалі ў падарунак. Павялічвае вытворчасць і... затраты да ўтрымання ж таксама павялічваецца, правда. І ў чым прыкол? Так яны толькі працуюць на тое, дзе якраз такі здабываюць нешта. Глінакопні, там я бачу, селітра, вось гэта ўсё. О, да гаўно нікае. Ну давайте, калі я пастаўлю, но як-небудзь адаб'ецца. Мне здаецца, што гэта нейкая фігня. Хотя это не... давайте... Як прыбраць. Вось. Хотя я яго пабудаваў, але здаецца, што ад яго ніякага сэнсу мне няма. Это тыпу яго трэба было там дзе-небудзь уляпіць, каля глінакопні ганы. Арыганна. Белгазпромбак, як не дзіўна, праходзіць яго і на Твічы на Steam. Ой, як добра. Ну, на Steam у мяне і з Альфы праходзіць. Абібок, вітаю. І Яська Гаспадар таксама вітаю. Ну, на Steam у мяне і з Альфы праходзіць, але праз Ерыб. Ну, так, о, каўбасы. Што там, ядуць каўбасы нашы. Што тут парасяткавая ферма? Працуе. Так, давайте глядзець. Партовая канцелярыя. Што яна робіць? Это таксама, тыпу, гэтай жа багадзельні. Ну, давай так поставим. Все то же самое. Сюды трэба нейкія прадметы ўстаўляць, і яно будзе паляпшаць, уплываць на марскія пабудовы. Беспонтовая фігня пакуль. Ваше судно подлежит проверке. Ой. А і можна просто плаваць, ці што не рабіць? Ну, сплавай куды-небудзь. Не ведаю.
Можа, да гэтага сплаваць можна. Наладзіць гандлёвыя сувязі, я не ведаю. Хай сплавае, правильно? Якая у нас прыгожая вёска, а? Просто балдёж. Научылі дзеда ерыпам карыстацца. Слухай, не раз ужо выратоўвала. Это нормальная тэма. Так, і што мы маем? Ну, зараз у нас як бы... у нас адзіная мінус. Як нам цяпер выйсці ў плюс па грашах? Так у нас прыбытак ідзе, атрымліваецца проста з фермераў і працоўных, а як гэта працуе? Так. Просто падаткі, напэўна, з жыхароў і з газеты ажно $2 мы атрымліваем. Не, 0 мы атрымліваем з газеты. Дзякую, што хаця бы не ў мінус. Ні халеру не зразумела, за што мы атрымліваем грошы. Просто, напэўна, просто за тое, што ў нас ёсць жыхары. Напэўна, гэта не так працуе. Давайте працоўных зробім. Чым больш домікаў, тым больш грошыкаў. Ну, гэта я прыкладна зразумеў, але ёсць нейкія іншыя варыянты, як мы можам зарабляць грошы. Так, гэта сплаваў. Ну, давай сябраваць, не ведаю ты што-небудзь. Як вось гандляваць, я пакуль не зразумеў. Можа, мне трэба пайсці пашукаць каго-небудзь тут яшчэ? Так, дзякуй за галасы. Я, карацей, пакуль не зразумеў. Як тут гандаль працуе? Тыпу, хацелася бы што-небудзь куды-небудзь прадаць. Вось, бачыце, 80% яна працуе, гэта таму, што мы прымусілі. Мы малайцы. Такім чынам, мы як бы яна і працуе, але это самае. Што там па ветразе? Ужо 18 ветразяў. Мне ж ужо нарабілі ўжо. Хацелася бы куды-небудзь гэта прадаць. Ну, давайте яшчэ раз паспрабуем паглядзець. Ну, вось, напрыклад. Да? Ім трэба вугаль. То бок мы можам бачыць, што яны могуць прапанаваць. А гэта всё. То бок я магу максімум гэта прадаць ім вугаль, правильно? А яны прапаноўваюць тое, што знізу. Гэта мне нахрен не трэба. То бок, каб я зарабляў грошы. Не, так прадаць можна шмат што. Можна аж на тых жа якіх-небудзь воўна там наставіць гэтых фермаў і прадаваць. Проста, што гэта ніхто не купіць. Вось у чым пытанне. То бок, ім трэба вугаль. І ўсё. То бок, адзінае, што яны могуць купіць, гэта вугаль. Цынк. Известняк. Медь. Глина. А ёсць які вугаль? Жалеза. Вунь і вугаль. Але ёсць подозрение, што каб прайсці туды, мне трэба будзе нешта з гэтым зрабіць. Я думаю, што гэта нам з цягам часу нам пакажуць. Не так гэта працуе. Ці гэта запыты ў сэнсе, што гэта пераважна было бы няблага ім набыць. Ось я ўключаю, напрыклад, у маршрут. Ось ён такі не... Дадайце астравы, ну. Яшчэ дадаць? Ось так. Ёкарны бабай! То бок мне трэба было просто канчатковы пункт пазначыць. Окей. Цяпер.
мне трэба... Не так, значыць. Мне спачатку трэба дадаць свой, іх, свой. Во, напэўна так. У хлябях мы грузім, напрыклад, я не ведаю, ці будуць яны браць. Яны, можа, не будуць браць. Выгрузь. О! Максим, хлябі, моя радзімая. А ты що, схлябіў? Так. І вярнуцца назад просто. Яго жа. Не, нешта не тое, так? Так, ёкарны бабай. Дайте разобраться. Так, давайте яшчэ раз. Адсюль, ось, это... Ой, не так. Ось так, все. Я его гружу. Это что отбылося? Отмена. Стоять! Так он уже поехал. Слушайте, погугль на машину, гляди, он уже поехал. А ты кажешь, няма чым, гляди. А что будет? Он просто проплыве, потусить там и вернется назад? Ці нам мы просто отдадим ему 32 вопратки, и он нам ничего не заплатит за это. Халеры там порты некие прыгожие, богатые. Так, куда ты поплыл? Но... Валентайн, витаем. И что, все? Так, я... некая фигня атрымалася, так? Некая атрымалася фигня. Добра, вяртаем мне тады узад. Скалы таксама можна палепшыць. Ты шо? Даўно трэба было мне сказаць пра гэта. Так, палепшым. А гэта канкрэтна гэтага склада ці усіх? Адзін? Уже гэта трэба было палепшыць. Недастаткова рэсурсаў для паляпшэння. Цэлага трэба. Так, давай выгружайся. Так, трэба тады адкрыць, дзе яшчэ раз гэтыя маршруты. Ну, у мяне ж няма ніякіх правильных маршрутаў зараз. Все. А ты ухлябь. Все, отдал. Здаецца, отдал. Так, можна і палепшыць, але для гэта трэба шмат рэсурсаў. Ой, нешта я тут на караце, а навошта я палепшыў? Так, хрен з ім, з гэтым гандлем будзем разбірацца пазней тады. Як яно працуе, гэта мы яшчэ вернемся. Так, што ў нас па задачах? Гэта ўсё хоча, каб мы на месца крушэння яго там некага карабля некуды сплавалі. Што адбываецца? Пажарус! Гарым! Ну-ка, брыгада, ох, працуе да 2. Давай. Стоять, обебоки. Обебок. Давай, где ты там? Летите, да? Гэты, дарэчы, гэты дом ужо другі раз гарыць. Мне здаецца, там некія алкашы жывуць, курыць у ложку.
Так, зараз карці потушить. И что? Не, абібок, я ў сэнсе, гэта яны абібокі. Это пажарныя. Там людзі ўсё яшчэ тонуць. Дык а хто-то... Валентайн, это, напэўна, бот. Не? Магчыма. Ёсць подозрение. Так, что? Где тонуть? Кто тонуть? Дык а што, нам трэба... Потым вернемся, калі што за імі. Это лучше делать руками. Ну все потушили, все, молодцы. Ну что, может быть и на сегодня... Не, Валентина не бот. А, ну добро. Дарой, Валентина, это самое. Добро. Так, а то у нас тут залетают інший раз. И что я хотел? А усё, напэўна. На сегодня я думаю, что можно покуль что и тормознуть. Потому что сегодня мне еще на Минск ехать, справа рабіць. Тому на сегодня гэта ўжо на... Так мы даведаліся, что хомяк Лиза. Докладно. Так, ну что, усім вам вялікі дзякуй. Дзякуй, па-першае, за гульню. Слухайте, неблагая гульня, можна погуляться, будзе яшчэ. Гляджу, что пакуль нават галасаванне ідзе. Это самое у бок того, что мы, магчыма, у сераду будем гуляць зноў у Анно. Ну, хай павісіць галасаванне, паглядзім. Можа і вампір гэты будзе. Чорт ведае. Так, што, усім вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі. Не лезь, я Дзіма. Ну, вось, падзі разбярыся, хто тут кого як называе. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Дзякуй вялікі ўсім тым, хто пісаў чаціку і падтрымліваў тым самым стрымера. Дзякуй усім, хто будзе праглядаць гэтае відэозапісы на YouTube, потому што на YouTube я зараз пачаў зноў выкідаць на канал Руді стрымы ўсе запісы на усялякі выпадак. Дзякуй усім спонсорам з канала сайта Patreon за вашу падтрымку. Дзякуючы вам, гэта ў прынцыпе ўсё і магчыма. Ну і зараз я хутенька на 3 секі залятаю на Twitch паглядзець. Хто-небудзь можа зараз стрыміць, але з маім інетам гэта хрен, канешне. Напэўна, мне здаецца, што нікога няма. Хто-небудзь можа зараз. Здаецца, што нікога няма. Зараз хутенька зайду у панель кіравання, пагляджу, але я, здаецца, ўжо бачу, што ніхто не гуляе. Зараз усё скажу. Тык-тык-тык-тык-тык. Канал рыду. Тык-тык-тык-тык-тык. Так, нікога няма, значит. Значит, што? Гуляем. Панядзелак, хутчэй за ўсё, заўтра будзе перапынак. Заўтра у мяне спраў шмат. Я думаю, што ў аўторак ужо зноў пачнем. Ну, магчыма, ў дзень. Вось, у аўторак хутчэй за ўсё будзе The Last of Us, а ўжо ў сераду, ну, яшчэ раз будзем галасаваць, і ўжо ў сераду будзем гуляць у тое, што нагаласуем. Так што, хутчэй за ўсё, да аўторка. Всё, усім дзякуй вялікі, добрай нядзелі, добрага вечара, адпачывайце і прыходзьце яшчэ раз на стрымы.